Калі не развяжем праблемы з дражджамі, пачнецца вайна з Нямецчынай ды перарасце ў трэцюю сусветную. Гарант стабільнасці і міру на поўным сур'ёзе перасцерагае свет перад новай катастрофай, але непакояцца чамусьці толькі дактары-псіхіятры. Гэта суб'ектыўна Белсаце і сёння ў выданні. Коля ізноў не ў школе. Коля? На Балі. Обов'язково. Обов'язково на Балі, Індонезія або Мальдівы. Грошы на ваяжы сям'і Лукашэнкі ёсць, а выбараў у Беларусі няма. Дэпутаты ўжо больш папулярныя за Лукашэнку. На мінулых выбарах Андрейченка атрымаў амаль 87%, а кіраўнік краіны крыху больш за 83%. Адна вёска, дзве краіны. Вось та вось роварная паркоўка каля школы, ды і самая школа ў Бельгіі, а вось пешаходны пераход ужо ў Нідерландах. Адмысловы рэпартаж з незвычайнага паселішча. Хто б не хацеў за дзяржаўныя грошы адпачываць і падарожнічаць па ўсім свеце. Хацелі б усе, а робіць гэта толькі сям'я Лукашэнкаў. Пакуль тата сустракаецца з замежнікамі, што робяць ягоныя сыны. Тое, што хаваюць дзяржаўныя медыі, пабачым у сюжэце Вольгі Старасцінай. А яны едуць у цёплыя краіны. Сям'я Лукашэнкаў наведала Аб'яднаныя Арабскія Эміраты. Кіраўнік Беларусі з працоўным візітам. Сыны за кампанію. Старэйшы Віктор удзельнічае ва ўходах, працоўных абедах, а ў малодшага Колі проста канікулы. А як гэткія школьныя вакацыі правялі іншыя беларускія дзеткі? Як часто ездишь за межу отпочивать? Я еще ни разу не ехала за межу. А хотела бы? Да. Куда? Хоть куда-нибудь. Был я у бабушки. Ей там помогал. На даче сидели. Они сидели дома, одни, под замками. Бабушка на работе, мама на работе. В деревню ездим, в деревню. Замерзут дорого. Гулял на улице. Ну, и все. Никуда он не ездит. Нема махчимости, эти просто еще маленькие. Но откуда возможность такая? Конечно, нет. Канікулы скончыліся. Дзеткі вярнуліся за школьныя парты. Але не ўсе. Коля Лукашенко працягнуў замежнае турнэ. Паляцеў у Еўропу. Відэакамеры беларускіх дзяржаўных медыяў стараліся не фокусавацца на малодшым Лукашэнку. Аднак ад нашага пільнага воку нічога не схаваецца. Але пакуль тата адказваў на нязручныя пытанні еўрапейцаў, што рабіў Коля? Выконваў праграму, прызначаную для першай ледзі. Пра што апавяло аўстрыйскае выданне «Кронен-Цайтунг». У свеце так прынята. Пакуль прэзідэнты размаўляюць, для іхных жонак ладзяць адмысловыя турыстычныя экскурсіі. У беларускага лідара, як даведаліся еўрапейцы, сям'я нетыповая. Сложно представить, куда может попасть этот ребенок. Уже объездил везде, где можно. Есть средства, есть возможность. Пусть папа везет. А куда? Куда угодно. Чем больше стран посетить, тем больше будет наш президент знать о том, что як у других странах может быть некая политика будет... Іншыя. Все понимают прекрасно. Куды глядзіць Лукашенка? І галоўнае, як глядзець? Мы ўзялі некалькі фотаздымкаў, зробленых фотографамі самога Лукашэнкі, паказалі іх жыхарам Магілёва, каб праверыць, як яны разумеюць позіркі Лукашэнкі. Позірк, усмешка. На каго гэтак ласкава можа глядзець Александр Лукашенко? Это на свою любовь, так, на девушку. Смотрит с восхищением. Ну, на какого-то неравного себе, но более значимого. Предположу, на женщину. Мабуть, на некую девчину. Президент. Глядеть на детей мусить. Ну, на кого угодно. На родиму. Ну, народ, наверное. На белорусский народ. Гэтак Александр Рыгорович глядзіць на мільянера, арабскага шэйха. На народ Беларусі кіраўнік краіны зазвычай глядзіць інакш. Злость какая-то. Чем-то недоволен. На колхозников. Воспитывать. Кого-то учит. На сельских жихаров. Гордость. Все растет у нас. Наше сельское хозяйство самое мощное в мире. На продавца говорю, чему такая капуста? Вельми гадкую продаете.
Что-то такое, я думаю, пониже по общественному положению. Белсад – гэта таксама народ. Гэткім позіркам адарыў нашага журналіста Александра Лукашенка падчас свайго візіту ў Вену. А гэткі позірк скіраваў на аўстрыйскую жанчыну. Відаць, кепска чытаў кіраўнік Беларусі класікаў айчыннай літаратуры, якія казалі, любіць трэба сваё. Перадусім сваё. Главное, что это рейтинг какой-то поднимает. Это неправильно, я с этим не согласен. Ігор, святы набліжаюцца, Новы год набліжаецца. Ужо на Кастрычніцкай плошчы Менску сёння пачалі ўсталёўваць ялінку навагоднюю за 1,5 месяцы до Новага году. Ну, нічога страшного, я вось зараз быў у Вене, напрыклад, падчас Александра Лукашенка візіту. Там таксама ўжо у некаторых месцах маленькія яліначкі ставяць. Так вось, што значыць, бліжэй да Еўропы, атрымліваецца, Лукашенка сказаў, так? Канешне, паглядзеў там, вярнуўся і кажа, ставім. Ну, калі не рана, добра. А тады да выбараў тэмы... Слухай, назіральнікі, як так атрымліваецца, фіксуюць у 10 разоў больш. Прыходзіць на ўчастак 30 чалавек, а ў пратаколе потым 120-130 атрымліваецца. Як так атрымалася? Ну, это ж магія, Мне это падаецца, беларуская магія. Фальсіфікуюць все ж такі назіральнікі гэтыя вынікі, таму што праплачаныя ўсе. Ты перастань. Вось. І глядзі вось на гэты здымак. Сынок, ты таксама будзеш жыць у стабільнасці. Так у інтэрнэце падпісалі гэты прекрасны здымак. Але яшчэ адзін цуд здарыўся, бо выбары час цудаў, то ялінку усталявалі, то вось яшчэ адзін цуд. У адным з участкаў за ноч, участак апячатаны, ніхто не можа заходзіць, а за ноч змяніўся сцяг. Перавярнуўся. Ну, я лічу, што это сапраўдны цуд. Гэты сцяг ужо пастановай аблвыканкаму гарадзенскай, бо это ў гародні, ужо яго зараз занясуць у памяшканне аблвыканкаму, павесяць на сцяну, людзі будуць прыходзіць, на яго глядзець, маліцца, магчыма. А вось бел-чырвона-белы б не змаглі перавярнуць. Спакойненька пакінулі гэтыя бюлетэні. Канешне, і можна было б тады фальсіфікаваць, і ніхто б не заўважыў. Кіраўнік краіны, як вядома, перабывае ў нас на пасадзе ўжо 4-й тэрмін. Паводле іх колькасці яго імкнецца дагнаць Уладзімір Андрейченка, які ўжо 4-й раз будзе выбраны ў парламент, хутчэй за ўсё. Вылучаецца ён ад Докшыцкай выбарчай акругі, хоць сам родам з усходу Віцебшчыны. Чаму у матэрыяле нашых рэгіянальных карэспандэнтаў? Калі па выбарных тэрмінах Уладзімір Андрейченка саступае Александру Лукашенку, то згодна з падлікам выбарчых камісій мае значна вышэйшую падтрымку. На мінулых выбарах Андрейченка атрымаў амаль 87%, а кіраўнік краіны крыху больш за 83. Яшчэ пару выбарчых кампаніяў і ягонае падтрыманне сягне за 100%. Мы пацікавіліся ў глыбачанаў, якія будуць вынікі сёлета. Яны захочуць его оставить и оставить, а народ ничего у нас не решает. Народ никто. Ну, я думаю, еще возможно, уже опыт есть, работа у него. Чувствую. А хто як не ён? Ён усё разумее, у меня першы раз. Толькі ён, более ніхто. Что у нас, кого хочет, то выбираете. Наше голосование ничего не значит. За што ж так любяць мясцовыя чыноўнікі Уладзіміра Андрейченко? Як ён сам кажа, на депутатской посаде шмат допомог глубокому. Помню, в каком состоянии районный дом культуры был. Мы его быстренько привели в порядок. Танцевальный зал, стоматологическая поликлиника, и баню, и школу. Але ж до гэтага ён 14 гадоў кіраваў Віцебскай вобласцю. Што ж тады перашкаджала яму гэта рабіць? Яшчэ адно пытанне. Чаму цэнтр выбарчай акругі ў 2008 годзе перанеслі з Глыбокага ў Докшыцы? Глыбокая ж удвая больше горад. Глыбокім была моцная грамадзянская супольнасць, якая сачыла за выбарамі і могла кантраляваць. То бок знаходзіліся людзі побач, ім не трэба было ехаць далёка, а ў Докшыцы ўсё ж такі гэта ўжо 30 кіламетраў далей. Андрейченка вылучаецца па гэтай акрузе ўжо 4-й раз. Мы спыталі ў глыбачанаў, як змянілася жыццё за 12 год дэпутацтва Андрейченкі. Ничего не поменялось, как было, так и есть. Этого человека там, я ж не ведаю наверху, что именно он зрабіў. Ничего не изменилось для народа. Чтобы в Подсвиле что-то там заметно было. Ну и завод он наш пытался как-то восстановить все. Все хорошо. Аднак, ну, можа, не толькі яго гэта заслуга, але і гаражан усіх. Да, золотая серединка у нас. І не туды, і не сюды. Усё добра. І нават весела. Там і выбарчы участак размяшчаецца ў тэатральнай зале. Бо выбары ў нас сапраўдны тэатр.
І галасы лічыць як трэба. Можа, каму падасца, што камісія нявыхаваная, павярнулася задам, а гэта яна паказвае нашу будучыню. А назіральнікам старшыня камісіі ў глыбокім Светлана Макаренко на мінулых выбарах сказала: Так, господа наблюдатели, можно посмотреть и... а можа, пара сябрам нашых выбарчых камісій самім фіць адсюль? Як у Балівіі, разам са сваёй кіраўніцай. І тады ў Беларусі будуць выбары. Алёна Шабуня, Зміцер Лопач, суб'ектыў, Белсад. Ну слухай, відаць па ўсіх матэрыялах ідуць фальсіфікацыі выбараў. Як так можна? Вось Лідія Ярмошына не першы год уже на гэтай пасадзе, як можна такое рабіць? Вось яна якраз так і робіць. Дарэчы, сёння гадавіна, як яна зайшла на гэтую пасаду ў 96-м годзе, 23 гады. Цікава, ці не баіцца яна як у Балівіі, што давядзецца, вось паглядзі на здымак, перапранацца ў мужчыну, так Радыё Свабода Так, там старшыня ЦВК уцякала. Уцякалі з краіны. Яна ж у Драздах жыве. Людзі, якія жывуць у Беларусі ў Драздах, яны нічога не баяцца. А ведаеш, што яны робяць? Вось сакрэтны здымак знялі з дрона, вось як у Драздах, значыць, адбываюцца выбары. Ага, вось так. Паглядзі, да, Лукашенко яны перакідваюць з дзяўчынамі. Трэба знайсці з кагосьці з гэтых дзяўчынаў паразмаўляць, можа штосьці распавядуць. Ну. Стёпа, слухай, прабач, калі ласка, але ў нас кончыцца час на суб'ектыў. Я мушу развітацца з нашымі гледачамі, пажадаць вам добрых выходных і добрага вечара. І яшчэ перадам слова Сцяпану, які запавядзе свой апошні матэрыял. Сапраўды, варта прадставіць, бо матэрыял цікавы. Нядаўна суб'ектыў паказваў матэрыял пра расійскі анклаў на тэрыторыі Беларусі. Анклаў – гэта кавалак іншай краіны, у тэрыторыі іншай краіны. А вось у паўднёвых Нідерландах існуе вёска пад назваю Барле-Насау, на тэрыторыі якой месціцца ажно 24 міні-анклавы суседняй краіны Бельгіі. На заданне Белсату накіраваўся ў незвычайную вёску і наш карэспандэнт Алесь Сіліч. Да пабачэння. Фактычна на адной тэрыторыі месціцца не адна вёска, а адразу дзве і з падобнымі назвамі. Барле-Насау – гэта, як відаць, з шыльды тэрыторыі Нідерландаў, і Барле-Херток, а это ўжо тэрыторыя Бельгіі. Назвы падобныя, тым больш, што і ў Нідерландах, і ў паўночнай частцы Бельгіі людзі размаўляюць на адной і той жа мове, нідерландскай. Жывуць у абедзвюх вёсках разам усяго каля 7 тысячаў чалавек. Гэта прыкладна удвая менш, чым у Заслаўі пад Менскам. Але тут існуюць ажно дзве вясковыя рады і два бургамістра, ці па-нашаму старшыні сельсаветаў. Звяртаемся да бельгійскага. Мінер де Бонд. Спадару де Бонд, як вам удаецца працаваць у такой незвычайнай сітуацыі? Ці існуюць у звязку з гэтым нейкія спецыфічныя праблемы? І калі так, то як вы іх развязваеце? Natuurlijk is het ingewikkeld om hier samen... Натуральна, працаваць разам нам даволі складана. Ускладняе сітуацыю яшчэ і заканадаўства і развязу, якое стаіць панад нашымі нацыянальнымі. І яшчэ адна праблема, якая паўстае. Калі мы будуем новыя вуліцы, а мяжа змейкаю бяжыць паўсюль, праз дамы, крамы, скрыжаванні і гэтак далей, якія кавалкі будуць належаць адной краіне, якія іншай. Мы мусім гэта вырашыць самі. Ніхто іншы за нас гэта не вырашыць. А для гэтага мы шмат размаўляем адно з адным. І гэта працуе ўжо 1000 гадоў. Акрамя двух вясковых саветаў і двух бургамістраў у вёсцы працуюць і дзве паліцыі, дзве пажарнай каманды, дзве хуткія дапамогі. Якую з іх выклікаюць у надзвычайных выпадках мясцовыя жыхары, у якую краму ходзяць, галандскую ці бельгійскую? Запытаемся ў іх саміх. Заўсёды выклікаю бельгійскую хуткую, бо жыву ў Бельгіі. Я нідерландец, але жыву ў Бельгіі. Бельгійскім дактарам аддаю перавагу. Чаму? Не ведаю, хаця магу звярнуцца і да нідерландскага. Залежыць ад адмыслоўца. У тым, што датычыць шопінгу, то я звычайна закупаюся ў галандскіх крамах, бо яны значна таннейшыя. 112 – гэта універсальны нумар, на які тэлефануеш, і калі патрэбна паліцыя, прыязджае бельгійскі паліцыянт або нідерландскі. А вось што скажа сам паліцэйскі, нідерландскі паліцэйскі? Тут адрозненне ад Беларусі, паліцэйскія размаўляюць з журналістамі і даюць каментары. У нас тут складаная сітуацыя. Так, вось тая вось роварная паркоўка каля школы, да і самая школа ў Бельгіі. А вось пешаходны пераход ужо ў Нідерландах. А вось глядзіце, тут літаральна за 5 метраў ад нас таксама дзяржаўная мяжа праходзіць. Дзяржаўная мяжа часам праходзіць праз кварталы і нават асобныя дамы. Калі ж раптам нейкі дом, як, напрыклад, вось гэты, апынаецца адначасова ў дзвюх краінах і мяжа праходзіць наўпрост праз яго, што рабіць? У такіх выпадках пачынае дзеяць гэтак званая «вор-дор-рэгл» – правіла ўваходных дзвярэй. То бок, на тэрыторыі якой краіны месцяцца ўваходныя дзверы, там юрыдычна размешчаны і ўвесь дом.
Ситуація ж, калі асобная рэстарацыя або кавярня аказваецца перарэзанай дзяржаўнай мяжой, узнікла, калі згодна з нідерландскімі законамі рэстараны мусілі зачыняцца рана. І тады прадпрымальныя гаспадары сталі адчыняць іх на мяжы і падчас закрыцця перамяшчаць кліентаў за столікі з нідерландскага боку на бельгійскі. У тым, што датычыць заканадаўства, галандскае распаўсюджваецца на галандскія часткі вёскі, а бельгійскае, натуральна, на бельгійскія. Але пытаемся цяпер у нідерландскага бургамістра. Меврау де бургамейстер, спадарня бургамістр, што робяць вясковыя ўлады, калі бельгійскі закон кажа адно, а нідерландскі зусім іншае? Так, такія заканадаўчыя пасткі ў нас час ад часу ўзнікаюць. Прывяду прыклад рознага кшталту масавых мерапрыемстваў. Для іх арганізацыі мы звычайна ўжываем тое заканадаўства, якое прадугледжвае самыя строгія нормы, асабліва ў тым, што датычыць бяспекі. Тут на галандскай тэрыторыі гэтай літаральна зацыраванай вёскі, як яна выглядае на мапе, можна, напрыклад, знайсці краму эратычных відэа, ці нават, што абсалютна законна, папаліць марыхуану, дым ад якой можа заляцець і на бельгійскую тэрыторыю, дзе гэта ўжо абсалютна незаконна. І тыя, хто яго ўдыхне, тэарэтычна могуць трапіць у паліцыю і адказваць згодна з заканадаўствам. Бельгійскім, вядома. Але селіч суб'ектыў Нідерланды, Бельгія, Нідерланды.